Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з творам Міколы Лупсякова «Мэры Кэт». Другая частка. У хаце чысціня, прыгажосць, утульнасць. Печ зранку прапалена, ад яе патыхае цеплынёй. Я сяджу за сталом. Урокі зроблены. Падручнікі, сшыткі, падрыхтаваныя да заўтрашняга дня. Ляжаць у партфелі. На стале перада мной стаіць прыёмнік. Можна павярнуць уключальнік і паслухаць музыку. Але я не раблю гэтага. Мне прыемна вось так сядзець і адпачываць. Пачынае вечарэць. Вецер, дождж, за вокнамі хістаецца рэдкае голле дрэў. Бульбу ў калгасе пакапалі, лён і каноплі падабралі і во-во пачнуць вазіць на завод. Цяпер у нас работы мала, толькі ля кузні людзі завіхаюцца. Рыхтуюць сані, узімку вазіць з лугоў сена. Маці ўвесь дзень дома. Варыць, корміць карову, свіней. Тупае то на двор, то з двара. А я сяджу, незадаволены самім сабою і ўсімі. Сумленне точыць мяне. Ну навошта я пакрыўдзіў гэтую Эмму? Што яна мне дрэннага зрабіла? Добра яшчэ, што настаўніца не сказала дырэктару. І які сорам, прабачэння прасіў. Цяпер хоць ты ў клас не паказвайся. Я цяжка ўздыхаю і задумваюся над сваім лёсам. Некалі даўно, калі быў яшчэ зусім малы, я прастудзіўся і захварэў на вушы. Мяне лячылі, але з таго часу я крыху пачаў недачуваць. Каб хто ведаў, як я тады мучыўся. Увесь час баяўся, што, як зусім аглухну. Я ўнурыўся ў самога сябе, мала з кім сябраваў, а дома, падрыхтаваўшы урокі, прывык сядзець адзін, як цяпер. Я прывык да такой адзіноты, яна мне падабаецца. У школе спачуваюць мне, і вучні, і настаўнікі добра разумеюць, што мне цяжка. Гэта першы выпадак, калі мяне папрасілі выйсці з класа. І мне раптам стала шкада самога сябе. Я рашыў, што цяпер ужо зусім не загавару з Эмай. Буду не заўважаць яе, нават ніколі не гляну на яе. Прыгожая, выпіставаная, уся як лялька, яна выклікала ў мяне толькі пачуццё непрымірымай варожасці. Блізіўся вечар. Змрок усё больш гусцеў, а я сядзеў адзін, аддаючыся сваім невясёлым думкам. Трэба было запаліць электрычнасць, але я не кранаўся з месца. Вярнуўся з поля бацька. Пахадзіў за перагародкай, голасна сказаў маці. Аграном гэты новы, талковы чалавек. Зямлю ён любіць і ведае. Паважаныя дзеці, вось і закончылася другая частка апавядання. Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякуй вам за ўвагу.